Культуру чалавека вызначае яго жыццёвае асяроддзе. Часта ж просты прынцып неабходнасці жыць у чысціні і парадку многія ўспрымаюць даволі своеасабліва. Нават штрафы і прадпісанні за забруджванне месцаў масавага адпачынку лясоў і дачных кааператываў не прыносяць пэўных вынікаў. І віна тут не толькі тых, хто сочыць на месцах за чысцінёй і парадкам. Смецце амаль кожны дзень пакідаюць самі людзі, хаця сабраць яго і выкінуць у адпаведнае месца не так ужо і складана. Те же садовые товарищества, это мини-полигоны наведения порядка, площадки отдыха. В целом, программа эта выполняется. А як праблемы экалогіі і навядзення парадку на зямлі вырашаюцца ў іншых краінах? Нядаўна дэлегацыя эколагаў з Беларусі, сярод іх і спецыялісты Брэсцкай вобласці наведалі Кітай, дзе на працягу амаль месяца знаёміліся з вопытам работы калег. Нас знакомили, какая проводится работа по мониторингу окружающей среды. Для мониторинга используются там и спутники, используются беспилотные аппараты. Юрий Печур, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».